Вашій увазі я пропоную байку Уладзіміра Корбана «Гуркі». Аднойчы, робячы агляд калгаснаму гароду, гароднік дзед Мірон заўважыў шкоду. Там нехта пачапаў гуркі. «Чакай жа, — думае стары, — я выяўлю нягодную пароду. Зладзюга, не мінеш ты дзедавай рукі!» І тут жа лёг у буракі. Зрабіў на шкодніка засаду. Прайшло гадзіны дзве. Вось бачыць ён засаду. Цішком канавы ля мяжы паўзуць два хлопцы, як вужы. К гароду падпаўзлі і шасць у грады. А дзед на пальчыках падкраўся ззаду, ды цап абодвух за штаны. А ну, крычыць, не з месца, гады! Калгас рабуеце, авечыны сыны! Зладзеі бачаць, што ў бяду папалі. «Дзядулька, — кажуць, — мы гуркоў не кралі. Мы так дзівіліся, бо думалі, што гэта кавуны. Такія ж велізарныя яны! І як ты вырасціў такое дзіва?» «Гуркі выдатныя, — сказаў дзед ганарліва. Цябе б, дзядок, мічурыным лічыць, табе б, дзядок, гароднікаў вучыць». І дзед, хоць сам калгаснікам сумленным быў, ніякай кары хлопцам не ўчыніў. Яны падхвальвалі, а гэта дзед любіў.